Усім прывітанне, з вами зноўку Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень у нас сустрэча з нашай эксперткай па міжнароднай палітыцы, кандыдаткай гістарычных навук Розай Турарбекавай. Добрый дзень, спадарня Роза. Добрый день, Зміцер. Спадарня Роза, давайте пачнем, можа быць, з магчымага вяртання сабе статуса перамоўшчыка Лукашэнкам. Ну, я так разумею, такую новую метадычку ён атрымаў у Крамлі, дзе вот выступае ўжо ізноўку з пазіцыі у Владимира Владимировича ёсць очень хорошее предложение насчет мира в Украине. Зеленскі павінен пагадзіцца. Ну, інакш, ну, мы зразумеем, што інакш, там за 3 дні і гэтак далей, все зразумела. І я готовы с Владимиром сустрэцца, расказаць яму, данесці, патлумачыць, што за гэтым стаіць. Як вам бачыцца, для чаго гэта робіцца, у хто гэта можа поверыць? Ну, я так зразумела, што гэта не толькі такая гульня з боку Кремля, но і таксама гэта гульня з боку Лукашенка. Асабліва калі мы будзем памятаць пра тое, што зараз робіцца на беларуска-амерыканскім накірунку, я маю на ўвазе перамовы. Вось, і я так мяркую, што гэта таксама вось яго такое жаданне, маю на ўвазе Лукашенка, выглядаць такім перамоўшчыкам не толькі ў вачах Пуціна, но і ў вачах Трампа таксама, таму што у гэтым напрамку амерыканцы таксама нешта там бачылі каштоўнае у нейкіх рэкамендацыях Лукашэнкі адносна таго, як трэба весці перамовы з Пуцінам. Ну і гэта такі як беспройгрышны варыянт, калі ты себя прадаеш як перамоўшчыка, ўсё ж такі не як агрэсара. Вось. Ну, а вы ведаеце, што Лукашенко час ад часу карыстаецца гэтым вобразам. Ну, насамрэч, за гэтым вобразам мала што зараз стаіць, таму што мы ўжо гаворылі неаднаразова, што Мінск не можа разглядацца як перамоўная плашчадка, калі мы з вами гаворым пра Украіну, таму што украінскі бок усё ж такі он суб'ектен. І ў гэтым выпадку, калі будзе такая прапанова весці перамовы на мінскай плашчадке, яны не атрымаюць згоду з боку Киева. І на гэтым усё. Ну, это такая піар-кампанія. Що тут? Нічога тут няма. Ну, с аднаго боку, да. І зараз вось перад размовай, сустрэчай з вами у нас была размова з украінскім вашым калегам Евгеном Магда. Мы, правда, коротко закранули гэтае пытанне, але коротко чаму? Таму што ён адразу сказаў, што ніхто сённяшняга, а можа і заўтрашняга кіраўніцтва Украіны с Лукашэнкам ні за адзін стол, ні стул, ні поле разам не сядзе і размаўляць з ім і слухаць яго не будзе. Але ці можна, вот вы все ж таки у нас эксперт по перамоўным працэсе у тым ліку, ці можна так катэгарычна про это казаць? Ну, палітыка гэта все ж таки, ну, справа магчымасцяў, рабіць з немагчымага нешта магчымае. І калі, ну, побачыць, што нейкая там клок шерсти, як кажуць, с этого паршывага козла ёсць, ну чаму яго не ўзяць? Ну, калі мы з вами будзем гаворыць пра перамоўны працэс паміж Расіяй і Украінай, таму тут няма як бы карысці ад учасця Беларусі. Я не бачу тут ніякого. Калі толькі Москва не будзе карыстацца Мінскам і не будзе карыстацца Лукашенко як таким ускосным субъектом, за конт которого может там повеличить свою присутность. Но Путину гэтым гэта ему не патрэбна. Это по-першае. По-другое, наконт политики как-то там переутворить немагчымае ў магчымае. С моего пункта гледжання политика это искусство все-таки возможного, а не невозможного. Вот. Насчет невозможного превратить в возможное, это, по-моему, из серии там волшебства, колдовства, там какого-нибудь шаманизма.
Вот. А все-таки политика – это искусство возможного. Вопрос только, что является возможным и используются ли все возможности. Вот как. Вот, мне кажется, на сегодняшний день пределы возможного уже достигнуты. Я думаю, что как раз администрация Трампа показала, вернее, ее деятельность в этом направлении показала, что есть пределы, и эти пределы уже достигнуты, и ничего они не приносят. Вы не можете заставить Путина сесть за стол переговоров, если он этого не желает. Он может уворачиваться, тянуть время, делать вид, что он идет на переговоры, выдвигать все новые и новые какие-то там невыполнимые, главное, да, требования, всякого рода предварительные условия. Все это свидетельствует об одном. Путин сейчас не сядет за стол переговоров. И так и нет никого, кто может его сейчас заставить это сделать. По крайней мере, Трамп пока еще не использовал все инструменты давления на него, и, насколько я понимаю, пока не использует. Я про санкции. Есть все, только разговоры. Есть разговоры прямых новых санкций против России, которые были анонсированы неоднократно, очень жесткие там и так далее, они не были приняты, вот и все. Поэтому в этих обстоятельствах Путин убеждается в том, что его линия верна, вот, и он дальше будет также продолжать. Ну, а эти заигрывания, эта имитация, стремление к миру, это как бы, это игра такая, больше ничего. Ну да, Советский Союз таксама увесь час сказал, что он там как бы к миру За імкнецца. мирное сосуществование, помните, да? Да. Peaceful coexistence concept. Да-да, конечно. Да, правда, что не перашкаджала потым і военных советнікаў і войскі направляць Украины, Африки, Азии, куды толькі і Латинской Америки. Так. Это такая, ну, гульня нам ведомая паміж двух супердержавами, которые карысталіся краінамі трэцяга свету для прямых таких вось як это столкновений, вот он ліку і на поле боя. Я маю на увазе і В'етнам, і Афганистан, і Египет, я маю на увазе советский кризис, і Кубу. Это самые ведомые прыклады. А ёсць не такие ведомые прыклады, но они ёсць. І ў гэтым сэнсе у Москвы ёсць вялікі вопыт адносна. Але давайте вот вернемся до пачатку нашага размова, калі гэта, ну, можа быть, ці Путина, а можа і не Путина, а можа быть самого Лукашенко, такая вот пазіцыянаванне, і таму ж Трампу показать, что вот я тут таксама ж вот перамоўшчык, вот все такое. І ці не будзе гэта Трампам успрынята так, что вот этот вот сейчас хоча перахапіць ініцыятыву, замірыць Украину с Россией и выхапіць у мяне з рук Нобелевскую прэмію мира у конце концов. И по выніку гэта, давайте уже конспирологию далей працягваць, паўплывае адмоўна на перамоўны працэс по вызваленні палітвязняў. Ой, ну это такая фантазия. Нават у Трампа, я думаю, я так меркую, такого нема, такой фантазии. Потому что Беларусь и Лукашенко, с его пункту гледжання, гэта не вельмі великая краіна, не вельмі великий субъект, от которого залежыць нешта у глобальным сэнсе, у тым ліку і у гэтай жудаснай вайне паміж Россией и Украиной, этой агрессии. Вось таму для Трампа важен был Лукашенко вось у гэтым сэнсе, як можна паўплываць на Путина, як можна як бы карыстацца гэтым каналам для вырашэння таких как это, сенситивных пытанняў. Это вот его, ну, дакладна яго месца, яго роль у гэтай гульне такая. Та роль, о которой вы говорите, это такая, ну, фантазия Лукашенко относно самого себя, там донор, калі вы памятаеце гэты тэрмін Макея, донор рэгіянальнай бяспекі. Так. Вось, ну, зараз гэта ввогуле звучит, ну так, со здзекам, да, якой тут донор? Гучыць но са здзекам, но мне здаецца, вот гэтае пазіцыянаванне вельмі хочуць яны вернуць ізноўку ў павестку дня. Ну,
хочуць хочуць хацелкі, да, хацелкі. Ну, поезд ушоў. Ну да, і на гэтым фоне некалькі момантаў вам не падаліся вельмі дзіўныя развагі Лукашэнкі ў адказ на пытанне крэмлёўскага прапагандіста про тое, что вот там краіны НАТО заявілі, что у сваёй паветранай прасторы будуць збіваць усё, что там нелегальна туды потрапіла без дазволу. Вот як вы тут до гэтага ставіце? А тот чамусьці перавярнуў, что краіны НАТО будуць у паветранай прасторы суседніх краін штосьці там збіваць, і чамусьці пайшоў далей і сказаў: так што яны сейчас вертолет прэзідэнта Беларусі над Белавежскай пушчай саб'ют? Да они ж не просто не уяўляют сабе, какой там яшчык Пандоры яны тут открывают такими своими заявлениями. Вот гэта просто вот как бы логика яго мозга, вот ён чамусьці так пераварачвае, ці это страхи, что там раптам заляціць з таго боку, ці вот что да чаго? Вот я, напрыклад, не зразумеў, что это за пераварот такі, ці это палітычны нейкі прыём такі перавярнуць усё неяк так на сваю карысць і застрашыць сваіх слухачоў. Я так, ну, мое меркаванне такое, что Лукашенко адказвае на пытанне дакладна той персоне, якая яго пытает на гэты конт. І вось тут он хоча выглядаць у вачах расійскай аўдыторыі як такі прарасійскі, такі вось супраць НАТО і гэта так далей. А мы ведаем, што ён мае каналы сувязі з Польшчай і Літвой, і вось он іх папярэджваў пра тое, што зараз можа там наконт беспілотнікаў. Вось, і таму яму трэба як бы гэту інфармацыю адносна вось гэтых каналаў нейкім чынам замазаць. І вось его заявы такие, якія вось хотели бы услышать. Он все время, мне кажется, работает именно в этом смысле. То есть он буквально отвечает их ожиданиям, чтобы он продемонстрировал свою антинатовскую сущность. Вот. Ну, странно было бы, если бы он отвечал как-то иначе. Другое дело, ну, там про вертолет, это он, как всегда, как это сказать, немножко перегнул палку. Вот. Ну, тут, видимо, он считает, что не будет излишним и перегнуть палку. Ну, я вот так отношусь к его словам. Гораздо важнее его действия, чем слова. О чем они говорят? Они говорят о том, что он очень боится, что территория Беларуси или воздушное пространство Беларуси будет втянуто в военный конфликт. И как бы понятно, что краины НАТО будут защищать своих. Россия там воюет с Украиной и уже давным-давно как бы не всегда контролирует собственное воздушное пространство, но старается. Кому есть дело до белорусского воздушного пространства? А еще и если произойдет что-то подобное в Беларуси, кто его знает, может, Кремль воспользуется этим для своих целей. Под этим предлогом, там, я не знаю, ведут что-нибудь на территорию Беларуси. В общем, опасно. Для него опасно это все. Лично для него это очень опасно. Вот он у него и вылазит, его страхи в разного рода странных таких эскападах. Вот. Но он, конечно, не может сказать, что я боюсь России, боюсь вот этих вот беспилотников, которые летят через Беларусь то в Польшу, то в Литву. Вот. А если эти захотят сбивать, а вдруг они собьют это над нашей территорией, а не над своей территорией. Вот. Или вообще как бы все в нашем воздухе начнет происходить, потому что мы помеж вот этими двумя боками. И он не может так сказать, потому что тогда будет бачно, что это все, это инициатива Кремля, это вина Кремля. Это же не литовские и польские БПЛА летят над Смоленской областью. Это же русские БПЛА летят в Польшу и в Литву. И сейчас уже и дальше полетели. Дания, Норвегия, Швеция. Какие магчимости есть у Беларуси бороться с таким количеством угроз в воздухе?
Вот пытание. Но он получается, как это сказать, между двух огней. Но он же не может так сказать. Ему приходится держать хорошую мину при плохой игре. Хорошая мина – это я союзник России, и вот против нас НАТО. А то, что эта Россия нападает на НАТО, он не может сказать, потому что от союзничка можно и по затылку получить как следует. Вот и все. Вот поэтому он так отвечает. Ну, вот, дарэчы, как бы каментар такі рэакцыя нашай глядачкі под нікам Вера Стараженко, яна піша: мне больш цікава, што сказаў Лукашенко, не тое, што сказаў Лукашенко Зарубіну у карыдоры, а што ён казаў у Саўгасе сваім чыноўнікам. Калі коротко, то ён сказаў: мира не будзе. Но это констатация факта, который уже как бы отбылся в 2022 году. Ну какой мир? В регионе мира нет, в регионе идет одна из самых жестоких и широкомасштабных войн после Второй мировой войны. Я думаю, что мы уже переплюнули все по объемам разрушений жертв, даже Ирано-Иракской, это Ирано-Иракская война была самая кровавая во второй половине 20 века. Я думаю, что мы уже переплюнули, потому что там война длилась примерно около 8 лет, но не было таких масштабных разрушений, в том смысле, что не было так много использовано сил с воздуха. Но на конт жертв как бы среди мирного населения еще сложно говорить, война не закончена, вот в чем дело. Война продолжается, и эта война может длиться, к сожалению, достаточно долго. Поэтому подводить итоги, наверное, сложно, но это самая кровавая война, которая произошла, по крайней мере, в Европе после Второй мировой войны. Это очевидно. Ну да, тут уже нават калі з 22-го года лічыць, то набліжаецца да пэўных таких адметак, а калі лічыць з 14-го года, то тут уже 11 год вайна цягнецца, то больш актыўная, то менш, але ўсё адно вельмі шмат, конечно, стратаў з абодвух бакоў. Спадарня Роза, вось вы сказалі, узгадалі гэты польскі карыдор, які вот мае там Лукашенко, па якім папярэдзілі прынамсі один раз пра гэтыя расійскія беспілотнікі, і сам факт гэтага папярэджання нарадзіў нейкія спадзевы на тое, што нарэшце у Лукашэнкі, у яго набліжаных з'явілася нейкае жаданне разрадкі адносінаў з Польшчай. Але з другога боку, калі паглядзець на тую ж самую, узгадаць яго на дзень так званага народнага адзінства сустрэчу з прапагандыстамі са сваімі, вынік этой сустрэчы адзін з маіх гасцей ацаніў вельмі коротка: будуецца, закладаецца ў падмурак дзяржаўнай ідэалогіі асноўная тэзіс: ненависть да Польшчы і польскага народа. То есть атрымліваецца, што з аднаго боку яны нешта там папярэджваюць, з другога боку вось гэта накрутка антыпольскасці не толькі ідзе ў прапагандысцкай нейкай там сферы і накірунку, але і закладаецца ў нейкую нават дзяржаўную ідэалогію. З трэцяга боку, ці варта разлічваць, што ўсё ж такі, может быть, это ситуация с мяжой, с закрыццём, адкрыццём, яна некая прыдасць жаданне, спробы наладзіць адносіны, ці не? Вот бачыце вы прыкметы таго, што ўсё ж таки пойдзе? Не бачу. Не, может, я нечто пропустила, потому что я не могу так заниматься буквально предсказанием, потому что для прогнозирования нет оснований никаких, фактов я не вижу. Единственным фактом позитивным это было открытие границы, но это было явно под давлением со стороны Китая. Внутренней интенции, такой внутреннего желания наладить отношения с Польшей я не наблюдаю. Это наблюдается во внутренней политике, в том числе и в исторической политике, и в пропаганде, и в выстраивании официального дискурса первого лица, как он себя там называет. Нет никаких примет. Нет никаких примет внутреннего желания, внутренней мотивации улучшения отношений с Польшей. Что касается мер по обеспечению безопасности, потому что вот это предупреждение, это буквально меры по
обеспечения безопасности, они нацелены на то, чтобы снять с себя вину. Это не про антипольскость, это просто снять с себя вину за очевидный казус белли, да, то есть казус белли имеется в виду причина войны. А открытой войны с Польшей Лукашенко не хочет, потому что, ну, можно много тут перечислять, но в итоге просто-напросто Беларусь будет театром военных действий. Вот этого он не хочет. Но он хочет, чтобы белорусы были отрезаны от поляков, чтобы туда больше не уезжали, там, не убегали, не утекали, вот, чтобы Польша больше не поддерживала демократические силы. И, в принципе, да, Польша выполняет такого роли врага. Это такой создан образ врага. А в этой конфронтации с Западом должен быть еще какой-то конкретный враг. Вот. Конкретный враг – это Польша. Штаты далеко, ну и сейчас как-то не очень выгодно про Америку говорить так плохо. Вот. Германия тоже далеко, и есть определенные надежды все-таки, может быть, с ними там о чем-нибудь когда-нибудь договориться. А вот с Литвой это слишком опасно тоже, есть определенные, видимо, там как бы дифференциация врагов, да. Но вот на первом плане это Польша. Это хорошо укладывается в эту картину, как это сказать, совместную картину мира с русскими. Для России Польша тоже враг номер один. Это та цель, которая поставлена следующей после Украины. Вот и все. Ну да, тут, конечно, сумяшчэнне это ўсё. Дарэчы, а вот калі казаць про вось коридор гэты ці тоннель літоўскі, с аднаго боку как бы адносіны, ну нібыта таксама не налажваюцца, з другого боку мы ведаем, что змяніўся ўрад. Я не ведаю там ці глядзелі вы, ці была у вас магчымасць прааналізаваць тыя змены, але чаго чакаць ад гэтага ўрада, что пишуць, может быть, мясцовыя аналітыкі, можа з кімсьці гаварылі, потому что я ведаю, что там все ж таки пэўныя апозіцыйныя сілы таксама атрымалі портфелі, і тыя, якія ну у свой час прынамсі казалі про неабходнасць перагляду адносінаў стратэгіі адносна лукашэнкаўскага режима. Ну, на самом деле, я не разговаривала с литовскими аналитиками, экспертами. Все, что на сегодняшний день неизвестно, это то, что Науседа, он как бы является фигурой, которая обеспечивает преемственность внешней оборонной политики. Вот. И те заявления, которые делал новый министр иностранных дел, вот, и министр обороны, они не собираются менять свою позицию даже относительно санкций. Вот. Что касается портфелей и для других партий, ну вот вы же знаете, последний скандал в Литве связан с назначением министра культуры, вот, против которого сегодня литовская культурная интеллектуальная общественность выступает против него, потому что партию, которую представляет эта кандидатура, является достаточно такой, я бы сказала, не очень популярной среди литовских интеллектуалов и демократов. Я имею в виду Зарю Нёмана с очень такой сомнительной доктриной политической, программой, и доктриной, и программой. Поэтому такие основные, как это сказать, базовые направления внутренней и внешней политики, они, насколько я понимаю, находятся все в том же русле. Там, возможно, есть некоторые там расхождения относительно там, социальной политики, налоговой политики. Вот, но это все касается социал-демократов. Социал-демократы умеренная партия, вот, с демократическими ценностями. Вот еще раз повторюсь, министр иностранных дел, его последние заявления свидетельствуют о том, что литовский внешнеполитический курс сохраняется. Вот это пока что то, что мне известно на сегодня. Давайте вернемся, может быть, до перамоўнага трэку Варшава, Вашингтон, Мінска. Мы з вами уже говорили на гэтую тэму, але вот апошнімі тыднямі не тое, што не сціхае, набірае моц дыскусія наконт таго, ці ўсё ж таки магчыма нейкім чынам паўплываць на
перамоўныя бакі, ну напіш на амерыканскі, зразумела, хто там зараз вот з нашага атачэння, з нашага боку можа паўплываць на там, я не ведаю, на Вакульчыка умоўнага, там ці яшчэ на Лукашенку. Але каб все ж таки тэзіс пра спыненне рэпрэсій таксама быў сярод умоваў іх наступных пагадненняў. Як вы лічыце, наколькі ўсё ж таки гэта рэальна? Зараз я не бачу, что это реально, но это не значит, что не надо об этом говорить. Вот. Почему я считаю, что это сейчас нереально? Я думаю, что американцы сегодня в этом переговорном процессе ставят более такие достижимые задачи, и такой более достижимой задачей, естественно, является освобождение политзаключенных. Я думаю, что все, что связано с освобождением политзаключенных, с тем, чтобы это освобождение было реальным освобождением, и с правовой точки зрения тоже. Я думаю, что вот такие вопросы, можно на такие вопросы там, поставить, по крайней мере, перед американской стороной. Что касается прекращения репрессивной политики, это уже область внутренней политики, вмешательства буквально. Да, во внутреннюю политику для Государственного департамента США в такой форме навряд ли они будут ставить так вопрос. Другое дело, что если это связать с политзаключенными, с тем, что политзаключенных становится не меньше, а больше, несмотря на процесс освобождения, вот если это таким образом поворачивать вопрос, тогда это будет отчасти связано с возможной приостановкой, заморозкой, прекращением навряд ли, с возможной приостановкой или заморозкой репрессивной политики. Хотя бы вот через освобождение политзаключенных, через вот этот трек по политзаключенным. Потому что 53 освободили, а за это время хватали еще больше. И как бы вот этот баланс, да, он оказывается не позитивным, а негативным. Извините, речь идет, да, о людях, но все-таки мы еще и говорим о количестве политзаключенных, признанных политическими заключенными. На сегодняшний день это 1200. Официально по сведениям весны. А буквально там 2 недели тому назад цифра была меньше. То есть о чем это свидетельствует? Это свидетельствует о негативной динамике внутри. Поэтому может быть таким образом, потому что смысл освобождения политзаключенных заключается в том, что их количество должно сокращаться, а не увеличиваться. Я думаю, что такой разговор возможен, как мне кажется. Но, как показывает практика, я ошибаюсь тоже. Может быть, им удается и проговорить вопрос остановки репрессий вообще. Может быть, и так стоит вопрос. Я не знаю. Я не внутри команды. Но мы с вами видим просто, да, то, что попадает в публичное пространство. Сколько освобождается политзаключенных, а сколько на сегодняшний день признано политзаключенных. Мы с вами констатируем факт. Их становится не меньше, а больше, несмотря на то, что процесс освобождения идет. Да, але тут бачыце, сітуацыя ў тым, што больш іх становіцца па 2 прычынах. Першая прычына, безумоўна, што рэпрэсіі, затрыманні працягваюцца і, умоўна кажучы, там нават лічылі так, што там вызвалілі, умоўна кажучы, там 50 чалавек, а 170 былі асуджаныя за той жа самы перыяд часу. З аднаго боку, з другога боку працэс пайшоў, а мы ведалі, як апошнім часам быў які вялікі ціск і на саміх зняволеных, і на іх сваякоў. І людзі прасілі, я ведаю такія выпадкі, людзі прасілі, не прызнавайце там палітвязням, тому что гэта просто зробіць горш яго умовы ўтрымання ў турме. А зараз, калі пайшлі гэтыя працэсы, то людзі звяртаюцца: вярніце кейс гэтага чалавека, разгледзьце і прызнайце яго палітвязням. То есть как бы по 2 трэках атрымліваецца палітвязняў становіцца больш. Тыя, хто ўжо зняволены, але да гэтага не хацеў прызнання, зараз ёсць, ну і тыя новыя, якіх зараз безумоўна. Да, потому что появилась надежда на освобождение. Ну так.
Да, появилась надежда на освобождение. В этом смысле процесс не должен останавливаться. Это прекрасно, что этот процесс был начат, и мы все не просто заинтересованы, а очень хотим его продолжения. Вот, поэтому, как бы, да, это понятно, что он не должен останавливаться. Но вы меня спросили об остановке репрессий. Ну да. Я скорее отвечала на вопрос об этом, как, через что можно заходить, задавать такого рода вопросы. Но я думаю, что можно такие вопросы задавать, несмотря на процесс освобождения политзаключенных становится не меньше, а больше. И как бы вот как стоит вопрос. И как добиться того, чтобы их становилось меньше все-таки. Чтобы, извините за выражение, сальдо менялось. Вот. И я думаю, что вот, ну, это законный вопрос. Если вы ведете переговоры только по освобождению политзаключенных, то это законный вопрос. Ведь планку, которую установил Трамп в начале, вы помните, да, 1300 политзаключенных, даже 1400, ну, и все время это всплывает, эта цифра, да, там, они отслеживают сколько. Они отслеживают сколько. И как бы процесс идет, они видят, они вывозят там уже автобусами, вывозят, а цифра не сокращается. И это законный вопрос. Почему так получается? Да, Это як такі вопрос не нам с вами, мы с вами понимаем. Это вопрос, тот вопрос, который, возможно, американская сторона может задавать стороне, а там, в Минске. А почему так происходит? Ну, уже не говоря о том, как это сказать, какими правовыми обстоятельствами вы сопровождаете это освобождение, которое таковым юридически может и не являться. Ну, к вопросу о справках, где паспорт там и прочее. Почему документов нет? Вот, дарэчы, пакуль мы з вами говорили, пракаментаў, да, ну, адрэагаваў на вось гэтую, публічна адрэагаваў на гэтую прапанову быць там, я не, медыатарам, пасярэднікам Лукашэнкі прэзідэнт Зеленскі. Акурат такі сёння у Варшаве праходзіць варшаўскі форум па бяспецы. Зеленскі, праўда, не прысутнічае, але па відэасувязі браў удзел у гэтым мерапрыемстве, і канкрэтна на гэтае пытанне, як ён пракаментаваў бы словы Лукашэнкі, ён сказаў: мне складана рэагаваць на тое, што гаворыць Лукашенко. Ён жыве ў сваім свеце, які ён пабудаваў, ізаляваў сябе і жыве там 3 дзесяцігоддзя. Але гэта дом, які ён пабудаваў, мае памер з краіну. Але я хочу яму нагадаць, што яго краіна незалежная. Ён жыве ў сваім свеце, але час ад часу у гэты свет прыязджае Путін. Яны балтаюць пра нешта, два давольна сталага ўзросту чалавекі. Ну, хай сабе балтаюць. Ну, вось такі каментар на гэта Зеленскага. Ответ на тот вопрос, который вы мне задали. Ну да, типа там, ну гавораць і гавораць, хай сабе гавораць, што нам. Да, так он это понимает, что это пропаганда, это имитация, это пиар-компания, все что угодно, но только нереальное предложение. Вот и все. Дарэчы, пра рэальныя прапановы, дакладней рэальнасць прапановы. Акурат у выходныя быў дзень народзінаў у Алеся Беляцкага. З гэтай нагоды НАУ зрабілі ў сваім твітары такі допіс на англійскай мове. Ну, павіншавалі, адзначылі, што ён знаходіцца за кратамі і гэтак далей. І гэты допіс рэтвітнуў Коул. І калі ў яго спыталіся, так што там вот наконт Беляцкага, ён сказаў: ён у фокусе, размовы вядуцца, чакайце добрых навінаў. Гэта у стылі такое, ну, падтрымаць аптымізм, ну, у сэнсе там мы працуем, там мы выказваем там заклапочанасць, там ці яшчэ што-небудзь, як любяць еўрапейскія палітыкі казаць. Ці гэта сапраўды штосьці тое, што набліжаецца, тое, чаго варта чакаць? Ну, это, по крайней мере, наверное, то, что на самом деле проговаривает американская сторона в переговорном процессе, который идет сейчас. Он идет. Вот тот вывод, который я для себя сделала из этого дописа, да, это то, что этот процесс идет сейчас.
И я думаю, что да, ну, Коул, по крайней мере, и американская сторона настаивает на том, чтобы Беляцкий был в топе этого листа на освобождение. Другое дело, что произойдет потом. Это как раз-таки и есть переговорный процесс, да. Его результат может быть не совсем таким, каким мы себе воображаем или воображает одна сторона. Вот, поэтому вот, ну, вот допис сбоку Коула лично у меня вызывает такое достаточно оптимистичное отношение хотя бы к этому процессу. Я не думаю, чтобы американцы просто так разбрасывались бы словами. Вот, вот как. А, Они э, знают, что мы от них ждем, знают, что, чего, конечно, мы хотим, и они тоже этого хотят. Но я не думаю, чтобы они об этом, Коул, по крайней мере, об этом бы говорил, если бы этого бы не было вообще. Скорее всего, такое присутствует, но нам нужно дождаться результата. Вот, я думаю, что мы же с вами говорим о том, о чем мы хотим, а есть же еще родственники, которые, извините, изводятся изо дня в день, да, ждут хороших новостей, и мы имеем дело с чувствами родственников. Вот поэтому надо быть, мне кажется, ну, аккуратными. Аккуратными. Мы все хотим, конечно, освобождения скорейшего наших друзей и коллег. У любым выпадку гэтыя словы там ці скажем так нейкія там абнадзейванні з боку Коула вельмі добра ляглі на пачутыя колькі часу таму словы і ад таго ж самага Лукашенко, что ну вы хочаце, Трамп хоча вялікую сделку, ну давайте поговорим про эту вялікую сделку. Ну і Коул той же самы штосьці на гэтую тэму казаў, і магчыма ўсё ж такі ну ёсць спадзевы на тое, что сапраўды вялікая сделка будзе, тым больш что Нобелеўскі тыдзень уже как бы набліжаецца 10 кастрычніка не за гарамі, праз 2 тыдні. Ну, будем сподеваться, что ну, некий цуд случится. Да, я думала о том, что, в принципе, чтобы эта сделка состоялась, Лукашенко надо освободить сразу за раз несколько сотен человек. Вот. И, судя по всему, это может произойти. Не знаю, в какое время, я не берусь судить, чтобы опять-таки никого не обнадеживать, но я уже об этом, наверное, говорю больше года, что если Лукашенко хочет продемонстрировать серьезность намерений, он должен за раз отпустить не меньше 500 человек. Вот, 53 это все-таки маловато будет. Другое дело, что он за это получит, какие могут быть поощрения. Ну, я думаю, что да, движение и динамика позитивная здесь у нас, судя по всему. Посмотрим, что я вот как бы ожидаю не позже, чем до Рождества, может быть. Это было бы замечательно. Если, ну, как бы администрация Дональда Трампа все время апеллирует к христианским ценностям, я думаю, что они бы очень сильно расстарались бы для того, чтобы такой процесс произошел, а мы бы с вами все были бы в плюсе большом. Спадарня Роза, на завяршэнне я хацеў бы задаць трошку іншае пытанне, асабліва вот агучаная вами лічба, что вот вы сказали, что варта было б дзеля того, каб сапраўды гэта прогучала, выпусціць не 50 чалавек, а 500. І вот уявімся сабе пры сённяшнім ситуации нават не дэмакратычных сілаў, а НДА сектора, і вот гэтая ситуация со Стрыжаком, с Байсолом как бы акрэсліла розныя праблемныя моманты у гэтым сектары. І вот прыязджае не 50 чалавек, нават 38, калі казаць 37. Да, калі мы будем говорить про беларусаў. Да, про беларусаў 37 без уліку Статкевіча, які застаўся, за якіх трэба было ўзяцца і зрабіць усё, каб іх і ўзніклі пэўныя, ну скажем так, пытанні, дзесьці праблемы, не праблемы, справіліся, да. Горш, лепш, тут можна абмяркоўваць, справіліся. А калі іх будзе 500, і вось на фоне тых вось складанасцяў, якія мы зараз і Байсол, і Байхелп ужо не ў міжнародным гуманітарным фондзе, і гуманітарны фонд не ведае, з кім ён будзе супрацоўнічаць і ці справяцца
тыя сродкі, якія нават у фондзе ёсць, іншыя ініцыятывы адпрацаваць, прапрацаваць і рэалізаваць і ўсё астатняе. Як вы ацэньваеце сітуацыю? Як яна бачыцца? Вы ведаете, да, ну, могут быть пытания, я бы тут сказала бы с осторожным оптимизмом. Ну, по-першае, тое, на што мы спадзяёмся ўсе, это беларуская солідарнасць. Вось, і калі такое адбудзецца, то вось в этой хвале энтузіазма і хвале вось такой радасці можа адбыцца паспяховы збор на нужды палітзняволеных. Гэта па-першае, па-другое, недзе я чытала, хтосьці пісаў, што вось калі пачалася вайна в Украіне, вось гэта хваля бежанцаў, калі уцекачоў з Украіны прыехала, напрыклад, да Варшавы, ніхто на вуліцы не застаўся. Ну, я не ведаю дакладна так ці не, но гэта сведчыць аб тым, што ўсё ж такі 500 з нашага боку гэта, ну, напрыклад, 500, да, гэта шмат людзей, а з другого боку гэта на фоне того, што адбывалася ў 22-м годзе, гэта зусім не шмат. І калі сёння уже абмяркоўваюць вось гэту магчымасць таго, што будзе не толькі ў Вільні, да, не толькі ў Літве прыймаць, но і таксама ў Польшчы, і гэта, мабыць, можна скаардынаваць вось гэтыя, да, эти усилия паміж двумя краінамі, паміж беларусамі абодвух краін і дэмсіламі, которые базуюцца у Вільні і ў Варшаве таксама. Я спадзяюся, што з гэтым мы справімся. Гэта па-першае, па-другое, я хацела б тут адзначыць, што частка палітзняволеных, яны прыязджаюць не на голае месца, частку палітзняволеных сустракаюцца з імі, іх сваякі, іх сябры, вось, іх калегі, яны таксама іх падтрымліваюць. Таму яны прыязджаюць не ў голае поле, вось, а прыязджаюць да сваіх. Некаторыя прыязджаюць да сваіх. Іх, ну, вот буквально, да, встречают свои. Вот, это первое, ну, это уже второе, да, второе. Третье, это я так зразумела, что и нават американцы, яны згодны таксама падтрымліваць, ну, я маю на увазе першапачаткова падтрымліваць палітзняволеных. У меня есть такая информация, но я не буду далей распаўсюджваць ее. Но у меня есть такая информация, что яны таксама разглядаюць магчымасць у чым-то там дапамагчы палітзняволеным, ну, на першие, так сказать, кроки. Тому, мне кажется, не надо преувеличивать здесь. Да, конечно, ситуация с Байсолом – это ситуация крайне неприятная, но я надеюсь, что организация институционально будет укрепляться. Вот. Сейчас она переживает, конечно, нелегкие времена. Вот. Я читаю в курсе, я вижу, что происходит. Вот. Я надеюсь, что вот это институциональное начало возьмет верх над началом, так сказать, личностным, персональным. Хотя, конечно, с уходом Андрея Стрижака ситуация на какое-то время может ухудшиться. Но это ситуация понятная, с чем связана, с этим скандалами, с расследованием и с доказанными фактами. Дякую, вялікі спадарня Роза. Хацеў с вами закрануць яшчэ тэму, конечно, Генассамблеі ААН, але ўжо няма часу на гэта. Не тое, што адбывалася на палях, не тое, што закранула беларускую дэмакратычную супольнасць такім пэўным скандалам, што любяць тут зараз абмяркоўваць, а што было ўнутры. Але давайте, можа быць, калі сапраўды там нешта па выніку застанецца важным, што будзе абмеркаваць, абмяркуем наступным разам. Ну, а можа, прайшло і прайшло. Як кажуць. Ну, калі не будзе ніякіх вынікаў, ніякого выхлопа, як гавораць, то чого ж тут обсуждать? Ну, собрались, поговорили и разошлись. Но там вельмі цікавыя рэчы былі. Я бачила.
Ну у любым выпадку на сёння трэба развітвацца, калі сапраўды нешта яшчэ будзе мець такі вось працяглы тэрмін дзеяння і вынікаў, мы да гэтага звернемся, скажем, а вот тады вот бачыце які вот вынік з гэта. Таму дзякую вялікі, яшчэ раз нагадываю, што у нас у эфіры была экспертка по Международной политики. Да, по международной политице Роза Турарбекова. Подписывайтесь на телеграм-канал Спадарыні Розы, глядзіце яе інтэрв'ю, каментары у соцсетках і у розных СМІ, асабліва на Еўрарадыё. Для гэтага подписывайтесь на наш YouTube канал. Дзякую вялікі, спадарыня Роза, до сустрэчы, жыве Беларусь. Живи вечно.